Супрацоўнікі Гомельскага абласнога ўправлення МНС у рамках рэспубліканскай акцыі «Моладзь за бяспеку» арганізавалі незвычайнае забаўляльнае навучальнае мерапрыемства для пажылых людзей. Яно прайшло пад дэвізам «Выратуем, зберажом, захаваем, распавядзем аб бяспецы». Галоўная мэта – навучыць правілам бяспекі, нагадаць аб неабходнасці ўсталяваць аўтаномны пажарны апавяшчальнік. Прадстаўнікі залатога ўзросту прынялі ўдзел у інтэлектуальнай гульні і наведалі музей пажарнай справы. Акрамя гэтага, гостям свята прадставілася магчымасць згуляць у пажарнае даміно. На ўласных пляцоўках прадстаўнікі Чырвонага крыжа давалі карысныя парады па захаванні здароўя, вымяралі ўзровень цукру ў крыві і артэрыяльны ціск. Рызынка свята, салон прыгажосці, дзе візажысты і стылісты дапамагалі кожнаму стварыць непаўторны вобраз. Завершылася акцыя святочным канцэртам.